з Браслава. Выстава светлая з назвай «Фарбы браслаўскай вясёлкі». І прысвячаецца яна маім бацькам, маёй матулі, якой у гэтым годзе было б 98 год, і майму тату, якому зараз было б 100 год. На жаль, іх няма са мной, але я думаю, што яны бачаць мяне і радуюцца за мяне, таму што мои бацькі прайшлі цяжкі шлях. Тата быў удзельнікам вайны вялікай адчыннай, маці таксама перажыла ўсё ліхалецце ваеннае. І яны ўсё жыццё рабілі для таго, каб мы жылі шчаслівей, каб я была шчаслівая, каб у мяне ўсё было, каб я была мастачкай. І я думаю, мы задаволеныя былі б. Я жыву на Браслаўшчыне, на зямлі маіх бацькоў, і вельмі люблю сваю краіну, свой родны край, Браслаўшчыну, і малюю дакладна браслаўскія нашыя краявіды. Я вельмі люблю нашу Браслаўшчыну ў розных станах. І зімой, калі завіруха, калі там шэрань, або ўвесну, калі ўсё зелянее. Люблю блакітныя азёры з срэбрыстымі хвалямі. І наогул для мяне Браслаўшчына гэта, як мне падаецца, самае-самае дарагое, што ў мяне ёсць.